Калі паслухаць Александра Лукашэнку, то за сваё жыццё ён паспеў засвоіць ледзь не ўсе магчымыя прафесіі і спецыяльнасці. Ён і гісторык, Ну, во-первых, я историк. і эканаміст, Я хоть плохонький, но экономист и на земле считал эти деньги и знаю, что это такое. а таксама Я ведь сам пограничник, служил в погранвойсках. Строить радио мы зарабатывали. Ну, я на мелиорации был, я мелиоратор. Это тяжелая работа. Тяжело. Тяжелый труд. В воде. у нашым відэа мы вырашылі разабрацца, кім Лукашенка паспеў папрацаваць на самай справе і што з яго заяў з'яўляецца праўдай, а што фантазіяй. Никакой я не историк и не аграрий. Я самый страшный приверженец природы. Апошнія гады Лукашенка любіць паўтараць, што прэзідэнтамі ў Беларусі не становяцца, а нараджаюцца. Президентами не становятся. Дима, президентами не становятся. Ух ты! Президентами рождаются. Президентом стать невозможно. Президентом надо родиться. Я говорил, что президентами не становятся, президентами рождаются. Президентом не становятся, президентом рождаются. Гэтая цытата прыйшлася даспадобы і ягонай прэс-сакратарцы Наталі Эйсмант, якая размясціла яе на лукашэнкаўскім сайце сярод яго найбольш значных выказванняў, а таксама зрабіла з гэтага прынт на футболку. Але ж нараджацца кіраўніком дзяржавы гэта прэрагатыва манархаў. Такі лёс можа напаткаць хіба што сыноў Лукашэнкі, а беларуская канстытуцыя, шматразова перапісаная за 30 гадоў, абмяжоўвае патэнцыйнага кандыдата толькі па месцы нараджэння, але ніяк не па статусе. Ды і сам Александр Лукашенка, згодна з яго біяграфіяй і заявамі, з дзяцінства і не думаў пра палітыку і ўладу. Ён жыў звычайным вясковым жыццём, дапамагаў маці па гаспадарцы і вучыўся ў школе. У старэйшых класах юнак хацеў стаць журналістам, а таксама пісаў вершы. Лукашенка нават насіў іх у шклоўскую раёнку, але рэдактар іх забракаваў, чым давёў хлопца да слёз. Он так посмотрел мои стихи и, не знаю, благодарить его за это или нет, говорит, ну какие это стихи, это же проза в стихах. Я обратно эти 15 километров ушел пешком, это была правда, и мне так было обидно, по железной дороге шел. Сейчас думаю, хорошо, что под поезд не попал тогда. Але ні паэтам, ні журналістам Лукашенка так і не стаў, бо вырашыў паступаць на гістарычны факультэт Магілёўскага педагагічнага інстытута. Зрабіць гэты крок маладзёна пераканала ягоная настаўніца і будучая цешча Алена Жаўняровіч. Вы же выбрали для себя историю, правильно? Видели себя историком и поступили на исторический Да не факультет. видел я себя историком, тетя заставила, я хотел быть журналистом. На факультет журналистики готовился. Теща сказала, нет, не надо это, будущее, теща. Ты будешь хорошим историком, иди сдавай экзамены. Жанчына лічыла, што праца гісторыкам адкрые перад хлопцам вялікія перспектывы, але нават не дагадвалася, наколькі вялікія. Тым не менш, нават будучы даўно занятым у іншай сферы, Лукашенка часам згадвае пра сваю першую прафесію. Вы знаете, какая была Беларусь в 21 году? Не знаете? Вот наша Беларусь, вот эта часть Польша, вот эта часть, даже вот так вот. Вот это Россия, а вот здесь Мозырь, там и клочок Припяти к Украине, это была Беларусь. Вось толькі і па спецыяльнасці ён так і не папрацаваў. Ён пайшоў у армію, а адтуль пачаў рух па камсамольскай лініі, і ад гісторыка ў яго толькі стары савецкі дыплом. Але ж і сёння ён раз-пораз быццам школьны настаўнік становіцца з указкай каля карт і тлумачыць сваім набліжаным ход рэчаў. У прыватнасці, так генералы і міністры даведаліся, адкуль на Беларусь рыхтаваўся той самы напад Украіны 2 гады таму. Скажу откровенно, мы отсюда получали от украинцев информацию, что готовится удар по белорусской территории. Спасибо этим ребятам. Они нас предупредили. И буквально за 6 часов до пуска ракет мы это обнаружили, и россияне у нас, Искандеры находились здесь на позиции, да? В районе Мозыря. Нанесли удар по этим ракетам, по этим позициям. И после мы их уже больше не видели. Але ж вернемся ў маладыя гады нашага героя.
Пасля заканчэння інстытута ў Магілёве ён адправіўся ў Брэст служыць у пагранічных войсках, дзе не толькі ахоўваў граніцу, але і быў намеснікам камандзіра роты па палітычнай працы. Я обычным пограничником служил. То есть я знаю, что такое граница. Поэтому если я приезжаю на границу, ну, как там меня там по закоулкам водить не будешь. Я знаю, куда идти, знаю виды пограничных нарядов и как они несут службу. Але ж звычайны пагранічнік не можа быць галоўнакамандуючым, бо гэта недастаткова салідна. Таму Лукашенка, які мае званне падпалкоўніка запаса, носіць на пагонах не зоркі, а дзяржаўны герб. Пра гэта, дарэчы, яго аднойчы спытаў расійскі прапагандыст Уладзімір Салаўёў, а адказ стаў яшчэ адным нечаканым мемам. А что у вас на погонах? Герб. Герб, да? Я подполковник по званию, я же не могу себе генералиссимуса звезду повесить или генеральскую. Путин полковник, обещал мне полковника присвоить. До сих пор не присвоил. Ну, полковника кого может присвоить Путин? Российская армия. Ну, как вы себе представляете, что президент независимой Беларуси является полковником российской армии? Ну и что? Это же моя проблема, а не ваша. Подождите. Пообещал, делай. Но вы же в российской армии-то и не служили, вы же служили в советской армии. Советская. Она была и Советская российская, и белорусская. Конечно, Присвой мне звание полковника советской армии. Пасля дэмбеля Александр Лукашенко вярнуўся на радзіму і пачаў спрабаваць сябе ў розных сферах. Ніякай палітыкі на гарызонце не было і блізка, таму прыроджанаму прэзідэнту давялося пабыць і дробным камсамольскім сакратаром у Магілёве, і інструктарам аднаго з райвыканкамаў абласнога цэнтра, і кіраўніком шклоўскага таварыства веды, і намеснікам старшыні калгаса «Ударнік», і нават у кіраўніцтве камбіната будаўнічых матэрыялаў. Акрамя таго, гэтыя 10 гадоў змясцілі ў сабе і завочнае навучанне ў горадскай сельгасакадэміі, бо Лукашенко хацеў быць старшынёй калгаса. Так у яго з'явілася другая вышэйшая адукацыя, на гэты раз эканамічная. Я экономический факультет заканчивал, правда, наукой не занимаюсь и диссертации не пишу. У 1987-м 33-гадовага Александра Лукашенку прызначылі дырэктарам Саўгаса «Гарадзец». Харызматычны старшыня актыўна ўзяўся падымаць з каленаў адну з найгоршых гаспадарак у раёне. Энергічнага наватара нават запрашалі ў Маскву на нараду да кіраўніка СССР Михаила Горбачова. Не надо никаких декретов, Михаил Сергеевич. Просто, может быть, надо говорить об этой дисциплине на уровне генерального секретаря. Да, я сказал, что дисциплина и ответственность, дисциплина и порядок, Вот, если их порядок не и будет, порядочность. не будет перестройки. Ничего не будет, никакой Значит, не перестройки. все ты читал. Да, ладно, не все. Праўда, галоўная гісторыя, якая засталася з таго перыяду, гэта скандал з пабітым трактарыстам. Малады дырэктар Лукашенка падняў руку на п'янага механізатара. Спачатку розгалас падняўся сур'ёзны. Пракуратура нават завяла крымінальную справу, але ж у выніку ўсё спусцілі на тармазах, і да суда гэтая гісторыя так і не дайшла. Паралельна Лукашенка захапіўся вялікай палітыкай. У 1990 годзе яго абралі дэпутатам у Вярхоўны Савет БССР. Там ён адразу паспрабаваў узначаліць камісію па сельскай гаспадарцы і харчаванні, каб трапіць у прэзідыум парламента, але ж у яго нічога не атрымалася. Тым не менш, зорнага часу чакаць давялося не вельмі доўга, бо ў 93-м Александр Лукашенко стаў старшынёй камісіі Вярхоўнага Савета па барацьбе з карупцыяй і пачаў вінаваціць у ёй усіх запар, у тым ліку і кіраўніцтва краіны. Яшчэ праз год ён пайшоў на першыя прэзідэнцкія выбары, з якіх выйшаў пераможцам, і з той пары ўлада ў Беларусі не мянялася, як і прафесія Лукашэнкі. Разам з прыходам першага прэзідэнта беларусы даволі хутка даведаліся пра яго хобі, у першую чаргу спорт. Я хороший спортсмен по многим видам спорта, извините за нескромность. Когда-нибудь я вам покажу. Тот, кто меня знает, подтвердит. Это вот даже пресс-секретарь. Спачатку гэта былі футбол і лыжы, а пасля дадаўся і хакей. Прычым Лукашенко заўсёды лічыў сябе не аматарам, а самым сапраўдным прафесіяналам. Я по своей специальности все время футболом занимался, не хоккеем. Это уже по несчастью. Па яго словах, ён гуляў злева і справа ў паўабароне, але кар'еру давялося скончыць праз траўму калена. Прычым вымушаны пераход з футбола ў хакей Лукашенко назваў асабістай трагедыяй. Я бежал, споткнулся. Какая-то канава была там, пастбище, наверное. И я упал на левое колено на большой скорости. Ну, меня сразу и вынесли за ворота. А на завтра туда-сюда, никто меня там не лечил. А потом прошло время, колено дало себя знать. Поэтому вот такая
трагедия у меня была в спорте. И вот сейчас у меня колено. Почему хоккей? В хоккее мягкие движения, там нет этих прыжковых. Прыкладна ў сярэдзіне нулявых Беларусь па загадзе Лукашэнкі захварэла на хакейную ліхаманку. Па ўсёй краіне пачалі будаваць лядовыя палацы, і гэта былі не проста каткі, а вялікія арэны, да якіх у прыдачу ішла хакейная каманда, якая смактала бюджэтныя грошы. Кульмінацыяй гэтага працэсу стала правядзенне чэмпіянату свету ў 2014 годзе, які прыняў Мінск. Але праз эканамічны крызіс працэс хакеізацыі Беларусі замарудзіўся, а Лукашэнку давялося прызнаць, што з будаўніцтвам каткоў перабаршчылі. Але ён сам не перастаў гуляць. Дзеля галоўнага аматара хакея Беларусі штогод ладзіліся калядныя міжнародныя турніры, на якіх яго каманда з былых ідзейных прафесіяналаў перамагала ў пажылых аматараў. Падчас пандэміі, калі Беларусь згарала ад ковіду, Лукашенко расказваў, што зімовы від спорту лечыць небяспечны вірус. А есть что-то, что вообще вас может остановить от выхода на лед? Меня? Да. Ну а зачем? Можно, но зачем? Я не понимаю. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Это холодильник. Это самое лучшее здоровье. Лучше, чем спорт, особенно лед, холодильник этот. Антивирусное лекарство, самое настоящее. Цяпер 70-гадовы Лукашенко, які перасоўваецца з вялікімі цяжкасцямі, усё радзей выходзіць на лёд. Прынамсі, апошні раз прапаганда расказвала пра гульню яго каманды больш за паўгода таму, у красавіку 24 года. Але ж калі Лукашенку стане не да спорту, ён зможа вярнуцца да яшчэ адной сваёй прафесіі. Вы имеете дело с фотографом советским. То есть я с операторским делом хорошо знаком. Я был аж заведующий в университете студенческой лаборатории. Пра яе стала вядома з інтэрв'ю украінскаму журналісту Дмітрию Гардону, цытаты з якога ўжо неаднаразова з'яўляліся ў гэтым відэа. 4 гады таму расказамі пра тое, што ён яшчэ і фатограф, Лукашенко спрабаваў пераканаць свайго госця ў тым, што перадвыбарчыя мітынгі трыа Ціханаўская, Калеснікава, Цапкала не збіралі дзесяткі тысяч людзей, а прыгожая карцінка дасягалася патрэбнымі ракурсамі. І сапраўды, у патрэбных ракурсах ён разбіраецца добра, а яго прэс-служба яшчэ лепш, забараняючы здымаць свайго начальніка ззаду і зверху, а ў апошнія гады яшчэ і маскіруючы яго лішнюю увагу разам з праблемамі са здароўем. Але ж пра Лукашэнку фатографа шырокай грамадскасці нічога не вядома. Так, напрыклад, у яго вечнага палітычнага праціўніка Зянона Пазняка ў савецкія часы шматтысячнымі накладамі выходзілі цэлыя альбомы. Лукашэнкаўскія поспехі на гэтай глебе абмяжоўваюцца толькі расказамі Дмітрию Гардону. Прычым, гэта не тычыцца толькі фатаграфій. Часам Лукашенко прыдумляе сабе ўсё новыя і новыя спецыяльнасці ды таленты. Так, напрыклад, у 2018 годзе ён хваліўся тагачаснаму старшыні камітэта судовых экспертыз Андрэю Шведу, як асабіста раскрыў забойства. Ко мне просто обратились простые люди. Отец убитой дочери. Пришел и говорит: Александр Ильич, ну не может быть, чтобы было так, как вот суд принял решение и так, как следствие провели. Обращений таких много. Я попросил его прислать все материалы, которые у него на руках. Он мне прислал. Я сел и сам за сутки изучил его. И дал команду прокурору и председателю КГБ, чего бы ни стоило расследовать это уголовное дело. Негодяя нашли в России, привезли в Минск, возбудили снова уголовное дело, начали расследовать. Притом я контролировал весь этот процесс. И оказалось, что он убийца. А его фактически оправдали. А на гэты Новы год Александр Лукашенко расказаў пра яшчэ адзін свой прафесійны досвед. Я был в молодости ведущим концертов, как это их называли раньше у нас, конферансье. Да, поэтому немного в этом разбираюсь. У сваім нашумелым інтэрв'ю Дмітрий Гардон спытаў у Лукашэнкі, ці варта чакаць яго мемуараў на пенсіі. Адказ быў неадназначны. Лукашенко прызнаўся, што пісаць не любіць, але можа змяніць сваё меркаванне, калі ў яго будзе шмат вольнага часу. Скорее всего, я тезисы буду набрасывать и кого-то попрошу, если я вспомню людей, которые шли рядом со мной, чтобы они написали. А вот так специально, чтобы издать книжонку и деньги получить, нет. Як бачым, на спачын Лукашенко дагэтуль не збіраецца, а пісаць кнігі тым больш. Аднак за яго гэта збіраўся рабіць кіраўнік Нацыянальнай акадэміі навук Уладзімір Гусакоў. Вось толькі не атрымаў пакуль згоды з самага верху. По изданию специальных
ну, может, трудов, сборников, выступлений. Я об этом тоже думал и говорил, носил предложение, что нам надо было бы, наверное, создать комиссию или совет редакционный и сделать, скомплектовать целый ряд изданий, в том числе избранных или сборников трудов нашего президента. Но пока согласия мы такого не получили, хотя все, с чем выступает глава нашего государства, президента, оно все публикуется. Гусакоў упэўнены, што Лукашенко мог бы прэтэндаваць нават на Нобелеўскую прэмію, але яна, на яго думку, занадта палітызаваная. Вы же посмотрите, основные лауреаты – это американцы, либо с американским участием. Всех остальных они игнорируют. И Россию уже не говоря, Китай, там, маленькую Беларусь, само собой. Галоўны навуковец Беларусі ў той дзень чамусьці забыў, што сярод нобелеўскіх лаўрэатаў ёсць два беларусы. Гэта Святлана Алексеевич і Алесь Бяляцкі. Але ж ганарыцца выціснутай з Беларусі пісьменніцай ці праваабаронцам палітвязнем Гусакову не па статусе, таму ён будзе чакаць мемуараў Лукашэнкі. Мяняць прафесію Александр Рыгорович не збіраецца, па меншай меры ў бліжэйшыя гады. Ён рыхтуецца да ўзорнага пераабрання, а яго набліжаныя недарэчнымі флешмобамі і марафонамі адзінства ствараюць імітацыю усенароднай падтрымкі. Гісторык па адукацыі, ён не засвоіў урокаў сваіх папярэднікаў-аўтакратаў, а як чалавек, які называе сябе прафесійным спартсменам, ён так і навучыўся прымаць паразу, таму і ператварыўся ў палітыка мема, але зусім невясёлага.